Працягваем выпуск. У аграгарадку Урыцкае напярэдадні адбылося выязное пасяджэнне Гомельскага абласнога савета дэпутатаў, мэтай якога стала азнаямленне з работай усіх суб'ектаў прафілактыкі, ацэнка эфектыўнасці іх узаемадзеяння. Члены прэзідыума завіталі ў дзіцячыя установы адукацыі, каб высветліць узровень бяспекі і правялі пленарнае пасяджэнне. Александр Гамоля с подробязнасцямі. Посмотрите, к нам приехали настоящие спасатели пожарные. Відаць, хто такія выратавальнікі пажарныя, як паводзіць сябе ў надзвычайнай сітуацыі, якую небяспеку прадстаўляе агонь. Амаль першае, з чым пачынаюць знаёміць маленькіх выхаванцаў дзіцячых садоў. Правілы хутчэй запамінаюцца, калі выратавальнікі самі прыязджаюць на сустрэчу, распавядаюць пра сваю прафесію і знаёмяць з тэхнікай. Дети сегодня получили вообще такое настроение, они стали участниками полностью всего процесса, да, у них было такое впечатление, они придут домой и, думаю, у них столько восторга хватит даже дома рассказать родителям то, что они увидели, то, что они слышали и как это все произошло. Работа по захаванню бяспекі дзяцей падчас навучальна-выхавальнага працэсу ідзе пастаянна, падкрэсліваюць прадстаўнікі ўправлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Дзеля гэтага ў кожным населеным пункце вобласці наладжана работа суб'ектаў прафілактыкі, наглядальных камісій, органаў мясцовага кіравання і самакіравання. Ад таго, які падыход да гэтай дзейнасці залежыць своечасовае высвятленне праблем и як вынік прадухілення бяды. На территории Урыцкого сельсовета в 2012 году, это последний год, когда было у нас 3 пожара, и 2 из них были с гибелью людей связанные. 2 человека, местных жителей поселка Барока Урыцкого, 2 мужчин, находясь в состоянии алкогольного опьянения, на пожаре погибли. В этом году ситуация у нас, скажем, довольно-таки хорошая. К сожалению, правда, был 1 пожар, но он не связан с гибелью людей. Сам собственник домовладения увидел возгорание, предупредил это, позвонил 101, и пожар был, скажем так, ликвидирован своевременно, гибели не допущено. Удзельнікі выязнога пасяджэння Гомельскага абласнога савета дэпутатаў азнаёміліся таксама і з работай добраахвотных пажарных каманд. На базе Урыцкай школы дружыннікі сельгаскамбіната «Усход» прадэманстравалі свае навыкі тушэння пажараў. Трэба сказаць, што фарміраванне такіх каманд на тэрыторыі раёна Гомельскай вобласці пачалося 3 гады таму. І за гэты час яны пацвердзілі сваю неабходнасць, бо ў выпадку надзвычайных здарэнняў рэагуюць першымі, аказваюць дапамогу насельніцтву і зніжаюць фінансавыя страты аддаленых ад райцэнтраў прадпрыемстваў. Сегодня мой заместитель уже сказал, что это создано порядка 169 в области. Вот. И они активно помогают нам. Порядка 257 пожаров, значит, они принимали участие. Причем на ранней стадии, что самое хорошее, ведь пока, допустим, мы где-то доедем за 10 километров, да, уже может произойти распространение. Они находятся рядом. Вот, подали этот ствол, подали воду, спасли там человека, который в каком-то бессознательном положении. Это уже здорово. З пачатку года на пажарах у Гомельскай вобласці загінула на 10 чалавек менш, чым за аналагічны леташні перыяд. Прафілактычная работа наладжана. Галоўнае, дзеці і дарослыя самі разумеюць важнасць таго, што трэба выконваць правілы пажарнай бяспекі. Александр Гамоля, Евген Макеенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». І на гэтым наш выпуск завершаны. Удалых вам выхадных дзён і да новых сустрэч у эфіры.